Доброго ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Дзяўчынкі, прапаную пачаць дзень з загадак. Я за. Загадки допомагають обудити розум. А мой розум і так прачнуўся. Вось і выдатна. Значыць, табе будзе лёгка адгадваць маю загадку. Сябры, подказывайте мне, домовились? Лесик, мы тебе уважливо слухаем. А трэба уважліва глядзець. Як вы лічыце, што на здымку? Нічога цікавага, гэта нейкае смецце. Я згодна з Касей. Тут кавалки железа і обломки автомобільних колпаков. І гэта правільны адказ. Ну і ну, разумнік, ти вирішив з раніцы прадэманстраваць нам здымак смецця? Не проста смецця. Гэта яшчэ і матэрыял для будучых скульптур. Скульптур? Складана поверить. А вы паглядзіце і пераканайцеся. Неверагодна! Каму і як прыйшла ў галаву такая крэатыўная ідэя? Таленавітаму скульптару Пталямею Эрлінгтону з Англіі. Справа ў тым, што ён жыве каля крутога павароту шашы. І што з таго? Там рэгулярна адлятаюць каўпакі з колаў аўтамабіляў і застаюцца на абочыне. А, і скульптор збіраў каўпакі для таго, каб каля яго дома не было смецця? Спачатку ідэя была менавіта такая. Але сабраўшы з дзясятак каўпакоў, Пталямей вырашыў нешта з іх зрабіць. Правільны падыход. Спачатку скульптар збіраўся зрабіць з абломкаў дэкаратыўныя рыцарскія даспехі, але раптам убачыў у іх нешта марское. Вось дык фантазія. Так на свет з'явіліся першыя фантастычныя рыбы. Ой, ніколі б не подумала, што з аўтахлама можа атрымацца такая прыгажосць. Сапраўдныя прадметы мастацтва. Потым, у якасці матэрыялаў для творчасці, скульптар пачаў выкарыстоўваць дэталі калясак супермаркета ды іншы хлам. І дзе майстар размяшчае свае скульптуры? Спачатку дарыў членам сям'і. Потым дзіўнымі творамі пачалі цікавіцца сябры і суседзі. Я іх разумею. Таксама з задавальненнем атрымала б у падарунак такую арыгінальную скульптуру. Пталямей адчуў падтрымку і ўжо больш за 12 гадоў праводзіць увесь свой час у майстэрні за стварэннем чарговага шэдэўра і адначасна утылізуе адходы. Геніяльна придумано. Я лічу, што такім творам месца ў музей. Магчыма, у будучым так і атрымаецца, бо недахопу ў матэрыялах і фантазіі у скульптара няма. Лесік, дзякуй, ты мне падкінуў цудоўную ідэю. Я таксама падумаю, з чаго не вельмі патрэбнага можна рабіць штосьці прыгожае. Падумай, Кася, а потым зможам займацца цікавай і карыснай справай разам. Тады і вы таксама думайце. Дамовіліся. Толькі давай думаць не зараз. Гэта яшчэ чаму? Таму што надышоў час уключаць гледачам ранішні мультфільм. Ой, сапраўды, як я магла забыцца? Творчасцю захапілася. Мультфільм, сябры. Ну што, зараз мой час загадваць загадку. Ага, Кася, табе ўсё ж падабаецца загадкавая раніца? Падабаецца. Асабліва, калі я ведаю адгадкі. Ці загадваю сама? Усё зразумела, Кася. Давай сваю загадку. Ці верыце вы, што недзе жыве козлік, які атрымаў медаль за спартыўныя спаборніцтвы? Козлік спартсмен? Не проста спартсмен. Козлік чэмпіён. Цікава, па якім відзе спорту? Па скоках? Хопіць гадаць. Адказвайце на пытанне, верыце ці не? Я веру. І я таксама. Чаму не? Козлікі вельмі таленавітыя жывёлы. І правільна робіце. Знаёмцеся, Джошуа. Вельмі сімпатычны козлік, які жыве ў Канадзе. Ён вельмі любіць увагу і зносіны з людзьмі, але ніколі не адыходзіць далёка ад дома. Дык што, ён атрымаў медаль за добрыя паводзіны? А вось і не. Уявіце, аднойчы гаспадары не адшукалі ў двары свайго гадаванца. Козлік кудысьці знік? Менавіта. Хайдзі, гаспадыня Джошуа, напісала ў садсетцы аб'яву аб ягоным знікненні. Потым узяла пакет з любімай ежы, сырнымі слойкамі і адправілася на пошукі гадаванца. Якая цікавая гісторыя, проста дэтэктыў.
Дык куды знік козлік? Оказывается, Джошуа нейкім чынам удалося далучыцца да паўмарафону, які праходзіў непадалёку. Козлік вырашыў стаць спартсменам? Менавіта! Джошуа прабег разам з марафонцамі амаль 4 кіламетры, перш чым яго дагналі гаспадары. Даволі вялікая адлегласць. Прычым удзельнікі забегу сцвярджалі, што козлік быў вельмі рады бегчы побач з усімі і паводзіў сябе вельмі прыязна. І што, гаспадары не далі Джошуа дабегчы да фінішу? Гэта крыўдна. Не, разам з гаспадарамі козлік пераадолеў фінішную прамую, а потым атрымаў медаль і стаў сапраўдным пераможцам. Уяўляю, як прыемна было Джошуа атрымаць узнагароду. Пасля забегу козлік стаў мясцовым героем. Джошуа наведаў мэрыю, закінуў шайбу на адкрыцці хакейнага матчу і атрымаў запрашэнне на марафон у наступным годзе. Спартыўная кар'ера козліка пайшла ўгару. І не толькі спартыўная. Джошуа зрабіў цудоўную рэкламу гарбузовай плантацыі сваіх гаспадароў. Зараз сюды прыязджаюць спецыяльна, каб убачыць яго. Малайчына, козлік. Атрымаў заслужаную узнагароду. А я не малайчына? Я вас пазнаёміла з гераічным Джошуа. Кася, ты таксама малайчына. І ўзнагароду, вядома, заслугоўваеш. Хочаш паглядзець мульцік? Хачу! І не адзін, а 2. Ого! А я ж не прашу медаль, усяго толькі мульцікі. Ну што з табой зробіш? Няхай будзе 2 мульцікі. Глядзім, сябры. Ой, а адкуль тут з'явілася лялька? Я прынёс. Ай, хочаш падарыць нам з Дарынай? Вельмі прыемна, дзякуй. Але чаму лялька толькі адна? Кася, мы можам з ёй гуляць па чарзе. Сапраўды, толькі я першая. Гэтая лялька такая прыгожая. Лесік, а чаму ты вырашыў прынесці ляльку ў добраранак менавіта сёння? Бо ў яе хутка свята. Дзень лялькі? Дзень беларускай лялькі. Цудоўнае свята. Нашы лялькі такія прыгожыя. І маюць вельмі доўгую гісторыю. Са старажытных часоў нашыя бабулі і прабабулі займаліся вырабам лялек. А чаму дзень лялькі адзначаецца менавіта восенню? Проста ў гэты час заканчваліся работы ў полі, і ў жанчын з'яўляўся вольны час. І гаспадыні пачыналі рабіць лялек? Так, іх вязалі, плялі, ляпілі. У 19 стагоддзі ў вёсках самай распаўсюджанай цацкай была лялька, зробленая з тканіны. Яе бераглі, перадавалі з пакалення ў пакаленне. Атрымліваецца, лялька была не проста цацкай, калі да яе ставіліся з такой павагай. Менавіта. Лялька з тканіны была амаль у кожнай хаце. Яна ахоўвала жытло і сям'ю і стаяла на ганаровым месцы. Такую прыгажуню я б таксама паставіла на самае ганаровае месца. А давайте павіншуем нашу госцю з надыходзячым святам і ўключым ёй і нашым гледачам чарговы ранішні мультфільм. А зараз час развітвацца. Шкода. Але нічога, добраранак заканчваецца, але дзень толькі пачынаецца. Няхай ён пройдзе паспяхова. Карысна. І галоўнае, весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце!